Давайте вось з вами сёння заглянем у вёску Адравонж, што знаходзіцца ў Валожынскім раёне Мінскай вобласці, Рэспубліка Беларусь. Ну дык што, панове, пайшлі? Узнікненне, панове, вось вёскі Адравонж вельмі загадкавае. Вось расказваюць, што недзе напрыканцы 12-го, пачатку 13 стагоддзя ў Польшчы жыў такі каталіцкі місіянер Яцек Адравонж. Дык вось, паважанае панства, ёсць такія сведчанні аб тым, што вось гэты місіянер Яцек Адравонж са сваёй місіянерскай справаю быў вось тут, на Валожыншчыне. Вось тут, у гэтых мясцінах, ён, кажуць, збіраў па лесе язычнікаў і далучаў іх да веры Христовай праз каталіцызм. Дык вось, панове, магчыма, менавіта вось тут, на беразе гэтай рэчкі Альшанка, і жыў Яцек Адравонж, каталіцкі місіянер. І вось сюды, да рэчкі Альшанкі, прыходзілі да яго язычнікі, і тут он іх вадою з гэтай рэчкі хрысціў па каталіцкім абрадзе. І вось тут, ля гэтай рэчкі, язычнікі паміралі для грэшнага жыцця і адраджаліся для жыцця духоўнага святога. І вось кажуць, што ў памяць аб гэтым каталіцкім місіянеры і назвалі вось гэтае месца Адравонж. Хаця вось гісторыкі з гэтым не згаджаюцца. Не, яны, канешне, згодны з тым, што Адравонж месца вельмі і вельмі старажытнае. І яны кажуць, што Адравонж называецца не ў гонар вось місіянера Яцека Адравонжа, а ў гонар герба Адравонж. Энцыклапедычная даведка Адравонж, прыватнаўласніцкі герб, якім карысталася каля 60 родаў Беларусі, Украіны, Літвы і Польшчы, у тым ліку Адравонжы, Аўгусцінавічы, Высакгерды, Капусты, Шыдлавецкія. На чырвоным полі сярэбраная страла, наканечнікам уверх і 2 вусамі уніз. Клейнот на прылбіцы паўлінавыя пер'і. На іх фоне такая ж страла улева, вядомы з 14 стагоддзя. У Вялікім княстве Літоўскім пасля Гарадзельскай уніі 1413 года. Гэтым вось гербам Адравонж, панове, карысталіся нашы беларускія шляхцічы Храптовічы. І вось гісторыкі кажуць, што гэта менавіта Храптовічы назвалі так вёску ў гонар свайго гербу Адравонж. Ну і менавіта вось з Храптовічамі і звязана гісторыя гэтай старажытнай вёсачкі Адравонж. Набылі паны Храптовічы гэтыя землі, панове, недзе на пачатку 16 стагоддзя. Ну, набылі, канешне, яны Вішнева тут. Ну, а Вішнева і Адравонж, гэта ж як нітачка з іголачкай, яны заўсёды разам, заўсёды побач вось. Ну і вось у Вішнева, у Храптовічаў, у іх там быў жалезаліцейны завод, цагельна-ганчарны завод, там быў у іх і шклозавод, і вінакурня. А вось тут, у Адравонжы, у іх вось па лясочку стаялі тут хаткі такія драўляныя. Ну і тут іх была такая летняя рэзідэнцыя. Сюды вось яны прыязджалі адпачыць душою. Ну, галоўная ж рэзідэнцыя Храптовіча была не тут, панове, ну, вы ж ведаеце, у Шчорсах. Ну, там і быў вялізны палац у Шчорсах, а таксама бібліятэка, ну, знакамітая бібліятэка Храптовічаў. Ну, а вось Адравонж, ну, нейка такое вось для іх было знакавае месца. Настолькі так усё, ну, падабалася ім, што недзе вось напрыканцы 19 стагоддзя паны Храптовічы вось тут, у Адравонжы, замест драўляных гэтых летніх хатак вырашаюць будаваць тут сабе вось такі палац. Ну, правда, гэты палац раней пры іх быў трошкі іншы выглядны, ну, самі зразумееце. І палац гэты яны назвалі паляўнічай рэзідэнцыяй. І вось уявіце сабе, што вось сюды, да Храптовічаў, у Адравонж, у гэты вось палац з'язджалася ўся навакольная шляхта на паляванне.
Вось тут, панове, у гэтым палацы сцены былі упрыгожаныя, паляўнічымі трафеямі. Тут на сценах віселі шкуры медведзяў, галовы зуброў, дзікоў, ласёў. Вісела яшчэ тут такая старажытная розная зброя. А ў сталовай тут стаяў вялізны стол, за якім шляхта пасля палявання балявала. Кажуць, на стол падавалі цэлых дзікоў, набітых усярэдзіне качкамі, курапаткамі. Значыцца, па баках стаялі бляхі поўныя зайцоў, рознага птаства, а вакол стаялі місы з блінцамі, значыцца, з квашанай капустай, з расолам. І, канешне ж, была настая гарэлка, якою шляхта запівала, такім добрым трайным мёдам. І вось добра паласаваўшыся, значыцца, вось дзічынаю, там, зайчацінкай, курапаткамі, мядзвежымі лапамі, хвастамі баброў, шляхце падавалі дзесерт. А на дзесерт, панове, было рознае печыва і вялізныя тарты. І тарты такія, кажуць, падавалі цікавыя, вось вялізны торт, а зверху сядзелі пташкі. Пташкі былі жывыя. І як толькі крычалі «Віват пану Храптовічу!», пташак адпускалі, і яны ўзляталі з торта ўверх. І вось тут якраз, панове, перад палацам была вялізная пляцоўка, і на гэтай, панове, пляцоўцы мясцовыя акторы для шляхты ігралі спектакль па старажытнай беларускай п'есе гэтай «Кароль Панятоўскі і ядзя на паляванні». Ці нешта ў гэтым родзе.